40 год таму палякі таксама не перамаглі падчас мірнага пратэсту. Вайна ва ўкраіне можа даць вам шанец праз месяц, праз год. Чым трымаліся людзі? Гэта як вайна в Афганістане. Яна якраз у 89 годзе абяскровіла рускіх. Палітычная рэвалюцыя прайграла, але грамадзянская перамагла. Я не сумняваюся, што я зноў буду гуляць па Менску, паснедаю на праспекце Незалежнасці, гэта напэўна. Славамір, вы на свае вочы бачылі, што адбывалася ў Беларусі ў 2020 годзе. Да другой гадавіны гэтых падзей вы апублікавалі вялікі артыкул, у якім напісалі, што палітычная рэвалюцыя прайграла, але грамадзянская перамагла. Што вы мелі на ўвазе? Самае простае вызначэнне палітычнай рэвалюцыі, звяржэнне ўлады у нас не атрымалася. Я кажу «у нас», бо я атаясамляю сябе з рэвалюцыі. Я думаю, што быў часткай тых пратэстаў і маю намер назаўжды ёй застацца. Таму мы не скінулі Лукашэнку, хоць і падрэзалі яму ногі. Ён вельмі слабы сёння і вельмі напалоханы. Але, на маю думку, грамадзянская рэвалюцыя адбылася на 200%. Урэшце, я лічу, што грамадзянская рэвалюцыя важнейшая, бо ў доўгатэрміновай перспектыве менавіта грамадства вызначае сваю ўладу. У беларусаў вельмі складаная сітуацыя, таму што ў іх ёсць Расея. Але ў палякаў таксама была Расея. Яны таксама былі яе часткай, таксама былі русіфікаваныя. Палякі атрымалі свой шанец, дзякуючы геапалітыцы. Я маю на ўвазе 89 год. Украінцы атрымалі свой шанец, хоць я б сказаў, у растэрміноўку. І беларусы таксама атрымаюць свой. А пасля ўжо грамадства вырашыць. І менавіта праз тое, што гэта грамадства ўжо іншае, як сказала Маша Калеснікава. Мы змяніліся назаўжды. У выніку менавіта гэтая грамадзянская рэвалюцыя прывядзе да палітычнай рэвалюцыі. 40 год таму палякі таксама не перамаглі падчас мірнага пратэсту. І прайшло амаль 10 год, калі Польша атрымала і свабоду, і пайшла шляхам дэмакраты. Якія урокі мы, беларусы, можам вынайсці з вашай гісторыі? Па-першае, не кучыць się, уникаць конфліктаў. Па-першае, не сварыцца. Пазбягаць канфліктаў – гэта вельмі важна. Таму што калі мы хочам мець падтрымку Захаду, які сапраўды няшмат ведае пра Беларусь, пра Польшу, пра Украіну, мы павінны быць сур'ёзнымі, а сур'ёзнасць азначае пазбяганне канфліктаў. У апазіцыі вельмі лёгка пасварыцца, таму што ўсе адчуваюць сябе перапоўненымі негатыўнымі эмоцыямі, якія лёгка перанесці на кагосьці іншага. Więc łatwo je przenosić na kogoś innego. Выдатным у беларускіх пратэстах было тое, што не было канфліктаў, што ўсе былі разам, і я думаю, што так трэба працягваць. Вось будзе у вас дэмакратыя, тады пачнеце спрачацца, а пакуль не трэба. Па-другое, гэта тое, што раней называлася сам выдат, то бок незалежныя СМІ. У тым ліку для беларусаў у Беларусі. Таму тое, што мы тут робім, гэта адна з умоў, адна з мэт. У Польшчы ў 80-х гадах у нас былі газеты, кнігі ў велізарнай колькасці, у кожнага быў да іх доступ, хоць гэта і незаконна. І гэта таксама тое, што робяць беларусы вельмі добра. Радыё Свабода, Тутбай, цяпер Зеркала, але і Белсат, Нехта і гэтак далей. Więc to jest druga rzecz. Trzecia rzecz to jest wiara i determinacja. Трэцяе – гэта вера і рашучасць. Я разумею, што спачатку пасля такой няўдалай рэвалюцыі надыходзяць апатыя, пачуццё расчаравання, часам паражэнства, але год-два і рашучасць, вера, праца – гэта прынясе вам поспех, я ўпэўнены. Determinacja, wiara, praca. Я не сумняваюся, што я зноў буду гуляць па Менску, паснедаю на праспекце Незалежнасці, гэта напэўна. Але да тых часоў вам трэба даволі рашуча трымацца. I determinacją raczej.
Ну, хотела спытаць, вот военный стан і дзесяткі загінулі людзей там. Мільён выехаў. Мільён выехаў. Як пачувалася сябе вот, польскае грамадства? Якія пачуцці былі? Чым трымаліся людзі? Dokładnie tak samo jak wy teraz. Насамрэч, гэтак жа, як вы цяпер. Дакладна тая ж атмасфера. Я ўвогуле быў маленькім, але я ведаю з гісторый, ад бацькоў, ад сяброў, што ўсё было сапраўды гэтак жа, як у вас. Я маю на ўвазе тое пачуццё, што мы, мабыць, нешта зрабілі няправільна. Можа, трэба было ваяваць узброена ці штосьці іншае. Або калі мы зараз не перамаглі, то ніколі не пераможам. Albo skoro się nie udało, to znaczy, że nam się nigdy nie uda. Было шмат такіх эмоцый. Гэта цалкам натуральна, як пасля 2 паўстанняў у 19 стагоддзі. Цалкам нармальная з'ява. Няма чаго гэтага баяцца. Наадварот, пазней гэтыя падзеі пераўтварыліся ў міф пра салідарнасць, у сімвал. А ў вас гэта прыгажосць пратэстаў, фотаздымкі. Symbol i to, co jest tym mitem, to piękne. Адтуль жанчыны-лідаркі, я маю на ўвазе не трыа, а тых жанчын, якія выйшлі 12-13 жніўня, гэта ўсё стала міфам. Tylko myślę o tych kobietach, które wyszły 12-13 sierpnia. Więc mit pozostał. І яшчэ адна важная рэч. Беларусы пабачылі, што іх сотні тысяч. Што гэта не толькі я і мой сябар, але што нас можа быць настолькі шмат, гэта таксама было важным у Польшчы. Польскі народ ужо ведаў, што яны не адны. Усе ведалі, што ніхто не адзін, і што сусед і іншыя, верагодна, так думаюць. Так што я лічу, што у тым ліку гэта было вельмі важна. Więc wydaje mi się, że to też było bardzo ważne. Але калі мы думаем пра тое, што у палякаў было з 81 па 89 год вот гэты... У сэнсе доўга? Да, гэта так доўга і так цяжка, і калі нам патрэбіцца такі ж час, ну, можна страціць надзею. Białorusini to protestanci w Europie Wschodniej. To jest bardzo twardy naród i bardzo... Пратэсты праславілі беларусаў на ўсю Еўропу. Гэта вельмі упарты і вельмі добра арганізаваны народ. Гэта бачна ў Варшаве, колькі беларускіх устаноў, колькі актыўных дзейных беларусаў. Так што мяне не пужае, што вы страціце веру, таму што вы таксама будуеце установы. І гэтыя установы – гэта такія крышталізаваныя сацыяльныя сувязі, крышталізаваная рашучасць. Так што нават калі хтосьці сыдзе ці з'едзе, установы застануцца, і яны могуць існаваць доўга. Так што калі мы азіраемся, то няма пачуцця, нібы час паміж 81 і 89 гадамі цягнуўся жудасна доўга. Няма такога меркавання, але ёсць памяць, і памяць пра гэтыя часы вось такая. У першы раз не атрымалася. Спачатку быў прыгожы карнавал, польскі жнівень, пасля зноў не атрымалася, таму што быў стан ваенны. Нас здзівіла, што так атрымалася. Былі рэпрэсіі, было некалькі шэрых гадоў, цяжкіх, але пасля мы перамаглі. Вось так гэта ацэньваецца. Myśli o tym w ten sposób. Акрамя таго, гэта, па-першае, не так доўга. Па-другое, гэта час, які ў вашым выпадку можа скараціцца праз вайну ва ўкраіне. Гэта як вайна в Афганістане. Яна якраз у 89 годзе абяскровіла рускіх, а вайна ва ўкраіне можа даць вам шанец праз месяц, праз год, праз 2 гады. Думаю, для Крамля гэты сцэнар, які складваецца, негатыўны і вельмі дрэнны. Bardzo negatywny, jest bardzo zły. Ну вот той мільён палякаў, які выехаў тады, што яны рабілі? Ці рабілі яны нешта для Польшы? І што могуць тыя інтэлектуалы беларускія, якія выехалі зараз, вымушаны былі пакінуць Беларусь, што яны мусяць рабіць і могуць рабіць для Беларусі? W Polsce tych emigracji było kilka. У Польшчы пасля вайны было некалькі хваль эміграцый.
Вельмі важнай была міграцыя яўрэяў у 68 годзе. Падчас гэтай хвалі з краіны выехалі апошнія польскія яўрэі, а насамрэч іх выгналі з краіны Na камуністы. przykład jak przyszło do Solidarności w 80 roku, І калі паўстала салідарнасць у 80-е, усе яны адразу пачалі дзейнічаць. Яны, дарэчы, заўсёды былі актыўныя. Хутка арганізаваліся, сабралі грошы, сустракаліся з заходнімі СМІ. organizować też pieniądze, chodzić po mediach. Звычайна, гэта былі людзі з пасадамі. Універсітэцкая прафесура, журналісты, лекары, розныя іншыя важныя людзі ў Стакгольме, Нью-Йорку, Вене і гэтак далей. І мне здаецца, што падобным чынам захоўваецца беларуская дыяспара, то бок пакуль, мабыць, яшчэ не хапае гэтай інтэграцыі паміж палякамі і беларусамі і установамі. Такой меншай інтэграцыі на міжасабовым узроўні, каб людзі разам хадзілі на каву, пазнавалі адзін аднаго, сябравалі, і большай, якая ў дадзены момант выглядае лепш, калі дзяржава дае вам прастору, а вы дзейнічаце, ладзіце розныя афіцыйныя стасункі і гэтак далей. Lepiej przebiega. Duża integracja to jest taka, że państwo udostępnia wam przestrzeń. У сваю чаргу мне здаецца, што беларуская дыяспара робіць больш ці менш тое, што трэба, то бок працуе, не спрачаецца і стварае установы. Вось і ўвесь рэцэпт Nie поспеху. kłóci się i stawia instytucje. To jest wszystko przepis na sukces. Вы ўжо касалі, што рабілі польскія медыа падчас гэтых цяжкіх часоў. Ці можна падрабязней распавесці, як гэты сам выдат, як гэта нелегальна Але рабілі? вы ўсё гэта робіце яшчэ лепш за Ну, палякаў. а як гэта было ў вас? Гэта нам цікава. To nie było У internetu. той час не было інтэрнэту, і гэта называлася бездэбітным. Дэбіт – гэта такі штамп дазволу ад дзяржавы. І ў нашым выпадку гэта было незаконна. Але калі незаконна, то ўсе хочуць чытаць. Таму кнігі, напрыклад, выходзілі накладам вышэйшым, чым сёння, нашмат вышэйшым. Так што рух пашыраўся, людзі перадавалі літаратуру адзін аднаму, а пазней, у 80-х, сфармавалі сапраўднае выдавецтва, вялікае выдавецтва. Польша. Tak. Так. Самыя важныя раманы тады выходзілі. Чэслава Мілаша, Гамбровіча. Пры камуні амаль усё гэта было забаронена. Джордж Оруэлл, Ханна Арэнд, іншыя класічныя рэчы. Але таксама было шмат розных газет, часопісаў, і там стараліся друкаваць і заходніх, і польскіх пісьменнікаў. Вось чаго мне не хапае ў вашых дыскусіях, гэта мысленне палітычнымі праграмамі. To jest myślenie takimi programami politycznymi. Павел Баркоўскі напісаў артыкул пра геапалітычнае становішча, што Польшчы трэба трымацца бок а бок з Беларуссю, з Украінай, з Літвой, дэ-факта ў канфедэрацыі, каб збалансаваць сілы Расіі. Гэта цікава, гэта крута, але менавіта такіх тэкстаў павінна быць больш, такіх, які думаюць наперад. Але я таксама разумею, што цяпер час своеасаблівага вылізвання ран пасля таго, што адбылося. Ale też ja rozumiem, że na razie to jest czas takiego lizania ran po tych... І мне таксама здаецца, што важна, каб беларусы ў Беларусі ведалі, што можна дзейнічаць. Я маю на ўвазе не падвяргаць сябе рэпрэсіям, то бок пачаць выходзіць на вуліцу, таму што гэта бессэнсоўна. Але вывучаць беларускую мову, друкавацца на беларускай, клапаціцца пра ўласную тоесамасць, пра гісторыю і пра адметнасць, тое, што адрознівае беларусаў ад іншых, то бок мова, свая гісторыя. od innych, czyli swój język, swoja historia, swoje takie... Так гэта можна рабіць таемна, цішком. Можна рабіць і трэба. Беларуская мова прыгожая. Самая прыгожая мова ў гэтай частцы Еўропы. Таму мне здаецца, што такая сімвалічная праца на Беларусі важная. А для дыяспары патрэбна хутчэй мысленне палітычнымі праграмамі. Напрыклад, найбольш важныя ў палітычным мысленні палякаў такія фундаментальныя пераўтварэнні, як вучэнне гідройца, які нарадзіўся ў Менску, паўсталі ў эміграцыі. Тое, што сёння з'яўляецца падмуркам польскага мыслення, што не будзе свабоднай і незалежнай Польшчы без незалежнай Украіны, Беларусі і Літвы. Гэта прыдумалі не палякі ў Польшчы, а польскія эмігранты. Я таксама лічу, што дыяспара можа шмат зрабіць.
Także wydaje mi się, że diaspora może bardzo dużo. Ну, вы пішаце, што Европе патрэбна вольная Беларусь, Конечно. таксама як і вольная Украіна, але беларускае гэта пытанне, наша беларуская тэма, яна сыходзіць з еўрапейскай павесткі медыйнай. Як яе вярнуць і ці трэба гэта? Так, ведаю. Але гэта, па-першае, натуральна, таму што нават вайна ва ўкраіне ўжо, на жаль, паціху сыходзіць з загалоўкаў. Але таксама няма пра што моцна турбавацца. Трэба добра пастарацца ў тым сэнсе, што, трэба больш размоў, як наша, напрыклад. Больш кантактаў. Проста трэба быць добрымі палітыкамі, а добры палітык ведае, як дастукацца да СМІ. Тады ўсё адбываецца само сабой. Таму што заходнія журналісты хацелі, каб гэта было на першай старонцы. Сёння гэта залежыць ад вас. Але трэба шмат чаго рабіць. Так, напрыклад, калі фармаваўся ваш урад у Беларусі, то бок незалежны ўрад Ціханаўскай, я зрабіў вялікую размову з Латушкам па Онету, польскага Тутбай. Таксама напісаў некалькі тэкстаў. Іншыя журналісты таксама пісалі артыкулы. Вось і ўзгадалася Беларусь, гэтыя прыгожыя фота з Беларусі. Ale też ileś tekstów napisałem, ileś innych dziennikarzy napisało ileś tekstów. Усё неяк круцілася, пакуль, можа, ёсць момант, калі беларусаў параўноўваюць з украінцамі, там ваююць, абараняюцца, страляюць. А чаму беларусы не страляюць? Людзі не разумеюць, што беларусы апынуліся ў іншай сітуацыі, чым украінцы. Але з часам гэта паціху пачнецца. У вас ёсць тут установы, толькі карыстайцеся імі. Інтэгрыруйце з польскімі медыа, і ўсё зноў раскруціцца. Таму будьце палітыкамі, проста змагайцеся. To będzie więcej i więcej, także bądźcie politykami, walczcie po prostu. У 89-м Польша атрымала перамогу і дэмакратыю, дзякуючы і таму, што Савецкі Саюз пачаў развальвацца. Безумоўна. Такая ж сітуацыя зараз у Беларусі, ці мы залежым ад выніку вайны ва ўкраіне? Bardzo możliwe, tak mi się wydaje, że... Верагодна. Мне здаецца, што хаос у Крамлі – гэта адна з умоў поспеху Беларусі. Напэўна, з'явіцца момант, калі Расія пачне клапаціцца пра сябе. У гісторыі так было ўжо некалькі разоў. У Расіі заўсёды была праблема з пераемнасцю, з захопам улады. Улада пераходзіла толькі тады, калі ўсё разбуралася. І тут можа быць так, што тыя краіны, якія Расія параноідальна хоча кантраляваць, якая паважная дзяржава сёння развіваецца праз захоп іншай. Гэта нейкае сярэднявечча, але Расія так робіць увесь час. Але гэта менавіта той момант, калі вы можаце вызваліцца і стаць незалежнымі. Wydobyć na niepodległość. І мне здаецца, што палякі, безумоўна, клапоцяцца пра гэта не толькі са стратэгічных меркаванняў, але і праз памяць пра пратэсты. І гэта, бясспрэчна, тое, што хвалюе украінцаў і, канешне, краіны Балтыі. Беларусь знаходзіцца ў стратэгічным месцы, і для замежнікаў ёсць не толькі маральныя, але і прагматычныя падставы быць зацікаўленымі найперш у перамозе палітычнай рэвалюцыі, а потым у інтэграцыі Беларусі з заходнімі структурамі. Strukturami zachodnimi. Дзякуй вялікі. Ja dziękuję.